Добрый день, паважаныя слухачы. У 2020 годзе адзначаецца 90-годдзе з дня беларускага пісьменніка Уладзіміра Семёновича Караткевіча. Прапаную паслухаць вам верш «Мокрыя травы». Я сумую па радзіме, па яе лугах і нівах, па трыпутніку, што гладзіў ногі збітыя мае, па ўкропе на гародзе, рэчках ціхіх і лянівых, і па сопкай белай бульбе, што на стол яна дае. Я сумую па радзіме, бачу ціхія паляны, цёплы мёд яе маліны адчуваю на губах. Ты моя лясная казка у красе доўгачаканай, ты моя святая песня, свет адзіны ў вачах. Просты свет, як дрэмлюць хаты, дзе раса на травах спее, дзе ў росных шатах чуцен гівала пяшчотны свіст, дзе наўсцяж канавы мокрай пышны кураспеў жаўцее і купае тлусты лапух у вадзе мясісты ліст. Мокры край, дажджы і сонце, вільгаць сонечнага лета, жарабя бяжыць па лузе, радасна задраўшы хвост. Цэлы век вісіць вясёлка над краінай мокрай гэтай, і глядзяць спакойна коні на нябесны дзіўны мост. Я сумую па радзіме, як каханы па дзяўчыне, я жадаю ўвесь прыпасці проста да яе рукі, да грудзей, тугіх узгоркаў, да вачэй, азёр сініх, і замесціў пацалунку на гадзіны і вякі. Дзякуй за ўвагу, да сустрэчы.